Ісці. Гэта адно, да? А калі будзе ісці на калоке так, то яшчэ вышэй, кажацца. Такая, як, Софи Лорен такая, калі вы ведаеце, актриса, да, которая там метр 80. Яна ўсё жыццё хадзіла так. І у любым натоўпе была відаць. І ніколі не баялася таго, што ў яе такі рост высокі. Таму што менавіта яна ішла вот так. Яна заўсёды, у яе вот пастава вот такая вот. І гэты чалавек адразу відаць. Ну, а то, што відаць, гэта ж добра. Хавацца не трэба, мы ўсе нарадзіліся тут, на гэтай зямлі, каб нас бачылі, праўда? Так, такое практыкаванне. Гэтае практыкаванне можна кожны дзень для сябе рабіць. Гэта вельмі карысна насамрэч. Будете менш балець, хварэць гэтымі ОРЗ, ОРВІ, потому что гэта дазваляе, паветра, яно прачышчае, як быццам бы, і дае крыві хутчэй рухацца па арганізме, так? Такое практыкаванне наступнае паробім сёння. Уявіце, што у вас у руках знічка, свечка. Уяўляем, у нас у руках знічка, так? Мы яе трымаем, на ёй ёсць вогнішча, яно маленькае такое вогнішча, так? І нам трэба, каб яно не проста згасла ад нашага подыху, а каб яно нахілілася і лягло. Выдых павінен быць такі павольны-павольны. Мы набіраем паветра, набіраем і павольна і мякка выдыхаем. Полымя лягло. Не загасіць, можаце загасіць. Ну, Не павінна быць, як мы рабілі, да, выбухі. Гэтага не павінна быць. Вельмі плавна мы робім гэта. Так, і яшчэ раз робім тое самае. Набралі паветра. І ўсё праз ф. Нам гэта трэба для моўнага апарата. Гэта збірае наш апарат, мушае яго працаваць. Так. Добра. І апошняе, што мы сёння з дыханнем зробім, гэта мы з вами набяром як мага болей паветра, колькі ў нас яно змяшчаецца, але не павінны ўзняцца плечы. Мы набіраем паветра і уяўляем, што мы такі вялізны-вялізны балонік, воздушный шарик, балонік вялізны, так? І у нас такая маленькая-маленькая дзірка, і мы так здуваемся, так? У каго наколькі хопіць паветра, той столькі і робіць гэта практыкаванне. Зразумела? Уявілі сабе балонік, трэба добра уяўляць, там, які я балонік, такі, ці такі, ці такая штуковина, так? Якога вы колеру балонік уявілі, надзьмуўся балонік, вялізны стаў, і маленькая дзірачка. Эканомна расходуем паветра. Тое, што нам трэба, калі мы спяваем, напрыклад, так? Тое, што нам трэба, калі мы размаўляем. Мы не можам увесь час браць дыханне. Нам трэба навучыцца дыхаць. Калі дарабілі, ўсё паветра з вами выйшла, набірайце адвольна, як вам зручна робіце. Набралі паветра, балонік вялізны, вялізны, раздзьмуўся і здуваецца. Маленькая такая дзірка, здуваецца. Эканомна расходуем сваё паветра. Добра. Так. І зараз зробім, ведаеце, якое практыкаванне? Гэта кожны індывідуальна у нас будзе рабіць. І рабіць гэта мы будзем дома. Гэта вельмі карысна для нашага моўнага апарата. Робіцца яно так. Набіраеце таксама, колькі у вас залезе гэтага паветра, але не без гэтага. Гэта не трэба, гэта не натуральна. Набралі паветра. І што мы робім? Ну, гэта па-руску мы робім. Раз, мы лічым, потому что там беларуская і руская, я лічу, што трэба прапрацоўваць і тую артыкуляцыю, потому что яны вельмі розныя. Беларуская і руская артыкуляцыя. Руская гэта яна больш дробная бывае часта. Наша беларуская яна больш вялізная, так? Мы больш павінна амплітуду даваць. Гэта практыкаванне мы робім па-руску. Што трэба рабіць? Калі вы набралі дыханне, вы пачынаеце лічыць егорак. Егорак. Раз егорка, два егорка, три егорка, четыре егорка, пять егорка, шесть егорка, семь егорка, восемь егорка, девять егорка, 10 егорка. І так, пакуль не кончыцца ваша паветра у вас, у саміх. Гэта у кожнага будзе індывідуальна. У кагосьці будзе там, ну, я не ведаю, ну, 5 я не сустракала, ну, можа, 10 там. І добра. На першы раз гэта добра. У кагосьці будзе, дзяўчынка у мяне ходзіць, яна на флейту ходзіць. Яна з першага разу 24 выдала у мяне. Почему раз Егорка не может быть, а раз Егор? Ну, можна, ну, раз Егорка, два Егорка, ну, вы паспрабуйце самі, там па-іншаму працуе. Раз Егорка, два Егорка, три Для Егорка. белорусских треба больше. Больше амплитуду даць, да. Раз Егорка, два Егорка. Можна паспрабаваць і так, і так. Можна і так паспрабаваць. По-русски это значит У нас спасаваць. Хімічна. Хімічна, а по-белорусски треба працювати. Ну, можна і так. Хто зараз хоча паспрабаваць? У каго ёсць смеласць паспрабаваць проста, як гэта робіцца? Хто зразумеў? Ёсць? Давайце паспрабуем зараз. Давайце. Набіраеце паветра. Егорка заўсёды у именительном падеже. Не ведаю, як па-беларускі падеж. Назовным склоне. О, в назовным склоне. По-русски чи по-белорусски? Як вам зручней? Добра. Раз Егорка, два Егорка, три Егорка, четыре Егорка, пять Егорка, шесть Егорка, семь Егорка, восемь Егорка, девять Егорка, 10 Егорка, 11 Егорка, 12 Егорка, 13 Егорка, 14 Егорка, 15 Егорка, 16 Егорка, 17 Егорка, 18 Егорка, 19 Егорка, 20 Егорка. Всё, давай. Зразумела, як рабіць? Гэта кожны дзень, калі рабіць, і наогул, калі кожны дзень артыкулировать, то есть даваць любы тэкст. Гэта не менавіта скорагаворку, да? Гэта можна браць што заўгодна, проста тэкст з падручніка, той, што вам даюць па чытанню. І рабіць гэта з максімальнай амплітудай, то ваша артыкуляцыя будзе напрацоўвацца сама сабой. Ты хочаш таксама паспрабаваць? Давай. Толькі плечы распахні, каб табе было зручна. Так. Не сядзіце на спине, сядзіце на пэўным месцы. Калі набярэш паветра, адразу пачынай, не саромся. Раз Егорка, два Егорка, три Егорка, четыре Егорка, пять Егорка, шесть Егорка, семь Егорка, восемь Егорка, девять Егорка, 10 Егорка, 11 Егорка, 12 Егорка, 13 Егорка, 14 Егорка, 15 Егорка, 16 Егорка, 17 Егорка, 18 Егорка, 19 Егорка, 20 Егорка, 21 Егорка, 21, 22 Егорка, 23 Егорка, 24 Егорка, 25 Егорка. Так. Ну, правда, Егорки мало, что засталося. Трэба толькі гэта рабіць з карысцю не толькі для падаўжэння дыхання, так, а і з карысцю для вашага моўнага апарата. Амплітуду даем як можна вялікшую. Раз Егорка, два Егорка, три Егорка, четыре Егорка, пять Егорка, шесть Егорка, семь Егорка, восемь Егорка. Вельмі хутка і вельмі шырока. Каб все гукі былі пачуты. Добра. Калі не атрымліваецца гэта хутка рабіць, гэта можна паспрабаваць рабіць павольней і потым напрацоўваць тэмп егорак. Нехта напрацоўвае да 50 за адзін выдых. Гэта ад даўжыні дыхання залежыць, выдыху вашага, так? Гэта вельмі індывідуальна. І ад маторыкі, ад артыкуляцыі, наколькі вы зможаце вымавіць. Ну і трэба ведаць, як лічыць. Хтось яшчэ хоча спрабаваць? І дома папрацуйце.